А яна просто сказала: вось я, слуга майго пана. Няхай мне станецца паводле твайго слова. Вельмі простая рэч. І калі мы гэтага навучымся, гэты свет стане іншым. Гэты свет сапраўды пераменіцца. Сёння Бог, Маці Божая, дае нам чарговы на гэты шанец. І няхай мы, якія сёння стаім тут, у гэтага алтара, можа, на пачатку мы паспрабуем стацца паслухмяныя яе закліку, паслухмяныя яе слову. Няхай Jesús Христос, якога зараз праз хвілінку прымем у найсвяцейшай Еўхарыстыі, учыніць нас здольнымі чуць іншага чалавека, а перадусім чуць Божае Слово, якое здольнае перамяніць гэты свет. І няхай так станецца. Аминь. Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварителя неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і у адзінага Пана Jesúsa Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праварушаецца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належаць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі Буцлаўскай да нашага Айца ў небе узнясём супольныя малітвы. Божа, праслаўляем Цябе за кожнага, хто верыць у Хрыста, адзінага збаўцу, і просім, аб'яднай іх у супольнай любові, радасці і павазе. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Боже, прославляем Цябе за наших пастыраў, Айца святого Францішка, біскупаў, святароў свету і нашай Беларусі. Просім, аднаві іх у духу сваім, каб натхнялі і вялі сваю пасту да збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, прославляем Цябе за тое, што Твоё Слово праходзіць ва ўсе куткі нашага свету. Просім за ўсіх місіянераў, тых, хто нясе Евангелие людзям, каб Ты, Господи, узмацняў іх веру і трываласць у іх пакліканні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, прославляем Цябе за шляхі, па якіх мы крочым. Просім Цябе за кожнага пілігрыма, каб не стамляўся шукаць Цябе і бачыць у паўсядзённым жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прославляем Цябе за нашу бацькаўшчыну,
за магчымасць свабодна вызнаваць веру. Просім, навучы нас ганарыцца нашай Беларусю і яе багаццямі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Божа, праслаўляем Цябе за нашых бацькоў, за тое, што далі нам жыццё і выхавалі нас. Просім, аздараўляй сем'і, каб панавалі ў іх паразуменне, павага і супакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, праслаўляем Цябе за тое, што кожнаму падрыхтаваў месца ў небе. Просім за душы, якія знаходзяцца ў месцы чакання абвечнай радасці і прабывання з Табою. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Божа, праслаўляем Цябе, бо збіраеш нас вакол свайго алтара. Просім, благаславі і перамяні сэрцы кожнага з нас. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы праз заступніцтва беззаганнай Марыі умелі сваім жыццём удзельнічаць у Тваім спрадвечным плане збаўлення. Праз Христа, Пана нашага. Ойча, прыносім да Твайго алтара гэтыя дары. Свечка, сімвал Езуса Христа. Прыносім яе, як выраз нашай просьбы, каб сам Езус быў святлом нашага жыцця. Крыж, за якім мы крочылі гэтыя дні, злучаем з крыжом Христа, з якім нашыя цяжкасці пілігрымкі. Прыносім лекі, якія дапамагалі нам у пілігрымцы, просячы найлепшага лекара, каб аздаравіў раны нашых душаў. Хуста пілігрыма, якая нас адрознівае ад іншых, але і злучае у адну вялікую сям'ю дзяцей Божых, святы каталіцкі касцёл. Віно, сімвал прабачэння. Прыносім яго на ахвяру, бо ёсць забароны нязгоды і кліча да супакою і радасці. Прыносячы на ахвяру хлеб, просім, застанься з намі, Пане. Няхай пры ламанні хлеба адчыняцца вочы тым, якія Цябе яшчэ не ведаюць. Святой, коснись меня, ведь Ты только можешь сердце плотяное мое изменить, напои меня живою водою, жажду как никогда Тебя я. Только Ты, Дух Святой, мое сердце видишь, знаешь, почему я плачу, смеюсь, милостью своей.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. а так само на користь нам и всему костелу всему. Рими просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие Он Тебе приносит. Как про заступництво Наисвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека, раз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с духом Твоим Угору сердце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Вот это и справедливо. За правды годного Ты и справедливо, слушна и избавенна, каб мы завсёды и усюди Тебе складали подяку. Пане святый, овеча, всемогутный, вечный Боже, и каб мы отдавали Тебе належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, отдаючи пошану Найсвятейшей Марии завсёды Деве. Я на просдеяние Духа Святого зачала Твоего одинородного Сына, и заховуючи хвалу дьяволства, дала свету спрадвечное святло Иисуса Христа, нашего Пана. Праз Яго Твою велич прославляють хоры анёла, якие завсёды радуются перед Твоим обличием. Просим, кабы наши голосы долучилися до их, разом с ими вскликаючи. Святый, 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 святый. Небо и земля, полные хвалы Твоей. Небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна, на вершине, Хосанна, на вершине, Хосанна, на Святый, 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 святый. Благословенный, кто идел имя Пана, благословенный, кто идел имя Пана. Хосанна, на вершине, Хосанна, на вершине, Хосанна, на Святый, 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 святый. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе,
Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiejony po всім świecie, udoskonali Jego w lubowi razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i усім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Раз Христа, Христом и в Христе, Тобе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разусте веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Благодарство Твое, Господа Твоя.
Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні наші, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольнымі ад граху. І захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Передайте ближнему знак супокою. Вось Христ, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свет, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Рыхтуемся да прыняцця святой камуніі. Служба парадку робіць праходы. Прашу, каб гэтыя праходы былі свабодныя да канца ўдзялення камуніі. Складзіце, калі ласка, рукі на сэрцы, каб святар бачыў, што вы гатовыя прыняць Хрыста. Шукаю
сам на сам з тобою, Бог. Тільки ти і я, сам на сам з тобою, Бог мой. Тільки ти і я, сам на сам з тобою, Бог мой. Тільки ти і я, сам на сам з тобою, Бог мой. Тільки ти і я, тільки ти, тільки ти, тільки ти і я, тільки ти, тільки ти, тільки ти і я, сам на сам з тобою, Бог мой. Тільки ти і я, сам на сам з тобою, Бог мой. Тільки ти і я, сам на сам з тобою, Бог мой. Тільки ти і я, тільки ти, сам на сам з тобою, Бог мой. Тільки ти і я, сам на сам з тобою, Бог мой. Тільки ти і я. Ту віно заміняєш, сліпий зрок і знов вертаєш, тож я як ти, тільки ти. Пляска красива, ніж темру, кволик врятуєш про звіру,
Молимся. Милосердный Боже, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, нашей Мати и Володарцы, мы приняли Наисвятейший сакрамент. Покорно Тебе просим, учини, как мы могли стать удельниками вечной гостины у небе, раз Христа Пана нашего. Надышоў яшчэ адзін год, калі Маці Божая сабрала нас у Буцлаве. У гэтым годзе прыйшло ў Буцлаў 20 першых пілігрымаў, 4 пілігрымкі прыехалі на роварах. 2 дні, 72 кіламетры, 53 чалавекі, 53 удзельнікі. Варапаева, Буцлаў! Разом с князем Олегом Пивоваром 16 человек приехало с Волколатов. Семь дён, 160 километров, 90 человек. Браслав, Буцлав! Зайцом Томаша Мика 8 дён, 290 километров, 85 человек. Витебск, Буцлав! И так само 16 человек на роварах приехало с Витебска. Витаем их! Два дни, 60 километров. Разом с князем Иваном Короткиным пришло 176 человек. Глубокая Буцлав! Шесть дён, 130 километров, 51 удельник. Мёры, Буцлав! Разом с князем Вячеславом Пяленком 83 удельники. Полоцк, Буцлав! У Першиню 19 человек. Бягомоль, Буцлав! «90 удельников. Поставы, Буцлав!» Гэтая пілігрымка расказала нам гісторыю свайго жыцця, гісторыю пілігрымаў. Зайцамі-кармелітамі 7 дзён, 151 кілометр, 123 удзельнікі. Гудагай, Буцлав! Разом с ксянзами-салезианцами 6 дён, 105 километров, 139 удельников. Сморгонь, Буцлав!
У третий раз 9 дзён, 240 километров, 87 удельников. Лида Буцлав. Разом с князем Августом Колясинским 35 человек приехало на роверах. Минск Буцлав. Разом с князем Павлом Троном 5 дзён, 126 километров, 155 удельников. У 27 раз. Минск Буцлав. Четыре дни, 126 километров, 60 человек. На хлебе и воде, а некоторые только на воде. Покаянная пилигримка Минск Буцлав. Разом с зайцами-кармелитами 3 дни, 63 километры, 202 удельники. Нарадж Буцлав. Разом с князем Александром Барыла 3 дни, 63 километра, 96 удельников. Вилейка Буцлав. Разом с князами Марьянами 4 дни, 125 километров, 137 удельников. Жодина Буцлав. Разом з князем Андреєм Сіповичем прийшла сімейна пілігримка руху Екіп Нотр-Дам, 180 удельників, і 3 пілігрими прийшли під серцем своїх матів. Вітаємо їх! Разом с князем Дмитрием Барыла 5 дзён, 135 километров, 69 удельников. Раков Буцлав. Разом с братами-капуцинами 4 дни, 100 километров, 218 удельников. Молодец, Буцлав!
22 чалавекі на роварах прыехала Баранавіч і Буцлаў. Разом с ксяндзом Павлом Руцманом 9 дзён, 293 километры, 267 удельника у 24 раз. Баранович и Буцлав. На Беларуси Бог, у Буцлаве Бог, у моим сердце Бог. Объява першая, Баранович столькі энергии, выходит завтра назад, пес що так само. Хто жадає долучиться, можна записаться. Пілігримка, 3 чоловіки, Санкт-Петербург, Буцлав. Вітаємо вас. Короткие объявы. Нас чакае наступная программа. 8 гадзін вечора акафіст у выкананні хору грэка-каталіцкай царквы, тут на палявым алтары. У 20:30 майрэйныя нешпары, 21:30 рахунак сумлення. У 22:30 прэзентацыя хроніка фатімскіх падзей. 23:30 працэсія з фігурай Маці Божай Фатімскай і у 24 гадзіны святая імша. А другой гадзіне ўначы пілігрыма зразумее, моладзевая евангелізацыйная праграма у палатачным гарадку. Запрашаю, хто ў часе пілігрымкі не скарыстаў сакраменту споведзі, за палявым алтаром ёсць спецыяльна прыгатаваныя месцы. Святроў захву запрашаем да паслугі ў сакраменце споведзі. Інфармацыйная палатка, калі мы нешта згубілі, альбо штосьці знайшлі, можна звяртацца ў інфармацыйную палатку «Чыстае сэрца», там таксама размяшчаецца. І ўжо першыя тут звесткі, калі ласка, пасведчанне пенсіоннае згубілася, Сініца Валентин Иванович. Калі ласка, звярніцеся до нас у палатку. І Ташлікович Тереса Степановна згубіла пашпарт і грошы. Звярніцеся у палатку. Таксама заахвочваем наведаць тэматычныя палаткі, місія моладзевая місія «Чыстае сэрца» частуе квасам, карыта з прысмакамі, капуцыны кавай і яшчэ шмат іншых цікавых палатак. Ёсць семінарыйная палатка, можна запісацца ў семінарыю, хто запісваецца ў Буцлаве, адразу на 3-й курс. Хлопцы, калі ласка. Адным словам, жадаю вам добра правесці час, знайсці час на малітву, размову з бліжнім, адпачынак. Прымем Божае благословенне. Тільки вельмі коротенько свайго імя хацеў бы вельмі шчыра падзякаваць перадусім іх эксцэленцыям, ксяндзу біскупу Антонію, ксяндзу біскупу Александру, усім святарам, д'яканам, клерыкам. Ось апошняя аб'ява была вельмі своечасовай і умеснай. Хлопцы,
Я не верю, что Бог не стукается у ваше сердце. И то, о чем сегодня с вами казали подчас сказания. Откройте ваше сердце и не бойтесь идти за этим голосом. Когда Бог клича, и Он ведает, что робить. Тому нехай это покликание, и тут сегодня Маті Божия дозволить вам отчуть и пойти за этим голосом. Усім вам, дорогие пилигримы, ну, особливо, конечно ж, Витебской диацезии, усім тим, кто пришел с Витебска, Полоцка, Братслава, Глубокого, Поставу, Воропаева, как уж не назвал? Мьори, конечно ж. Талочин, так само есть, бачите? Усім вам щире дякую за ваш шлях. Усім святарам, які йшли, захвочую до гэтага, каб не занядбовваць этой добрай традыцыі. І тут слово кірую таксама да святароў, каб вам на сэрцы лежала заўсёды гэтая важная справа, пілігрымка да Маці Божай. Прыміце зараз Божае благословенне. Пан з вами І з духом Твоїм. Нехай імя Пана буде благословлено. Цяпер і навеки. Да помога наша у імені Пана, Який створив небо і землю. Бог, який збавив світ праз свого Сина, народженого з Панни Марії, нехай одурить вас своїм благословляє своєю опікою Панна Марія, якая народила давцу життя. Усіх вас, які собралися тут, каб у гэты дзень аддаць ёй пашану, нехай Бог одурить сапраўднай радасцю і вечным шчасцем. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына, и Духа Святого нехай сыдзе на вас и застанется назаўсёды. Идите в спокой Христа. Дякуєм Пану Богу.
Живи во мне. Твоя.
Чего мы же встали? Ваших, знаешь? Так, не придавайся. Майки пора снимать. Блин, в Ромы 3 майки есть. Ой, подождем.